Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. У нашай студыі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. І я нагадаю, што калі вы оставіце каментар з маленькім ці буйным донатам, мы абавязкова адкажам на ваши пытанні. Сябры, як звычайна, аптымістычны, такі зараджаны на пазітыў Александр Кнырович. Шкада, што ў гэтай рэчаіснасці нам з ім даводзіцца абмяркоўваць рэчы, падчас абмеркавання якіх аптымізм і пазітыў захаваць часам даволі складана. Лірычнае адступленне. Нагадаю, сябры, што у Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Кожны чацвер звычайна там выходзіць відэа, і гэты чацвер не быў выключэннем. А ў пятніцу ў студыі Еўрарадыё мы вось збіраемся разам з вамі у жывым эфіры ўжо, каб абмеркаваць гэтае відэа, разгарнуць яго так, як цукерачкі, паадказваць на ваши пытанні, зачытаць ваши заўвагі з чата, бо стрым жывы, чат ёсць, і абмеркаваць яшчэ важнае, што адбылося ў нас на гэтым тыдні. Александр, бачыў я загаловак ваш. Там адразу заход на чарговы крымінальны артыкул, мне здаецца. Ну, слушайте, я збіраю. Герб, флаг, видите, у меня уже... беларускія дзяржаўныя сімвалы, а ці такія яны беларускія. Ну, это адразу заход так. На абразы дзяржаўных сімвалаў, вот это вот все. Видите, у меня, як у Брежнева, уже гэтая сторонка занята крымінальнымі артыкуламі, уже пачынаем направо вешаць артыкулы. Ну, і другая частка, это, я так разумею, про тое, чьи імёны носяць так. Вуліцы беларускіх гарадоў. Ну, вот вы ведаеце, у меня пакольку зараз няма ніякіх абмежаванняў на маім асабістым канале, то ўсё ж таки ён эканамічны больш. Мы распавядаем пра нейкія з'явы эканомікі, але я магу себе дазволіць паразважаць аб тым, што мне самому вельмі цікава. І вось гэты выпуск был менавіта пра тое, якія вуліцы носяць імёны якіх герояў, ці герояў у косках, так? Ну і, канешне, пра герб, гімн і сцяг. Но маё стаўленне да сённяшніх дзяржаўных сімвалаў известно уже давно. А вось з улицамі вельмі цікава. Я высветліў, ну, я ведаў, што тот чалавек на улице, якога я не радзіўся, але пражыў больш за 20 гадоў, што ён быў, канешне, рэвалюцыянер, нейкі. Але калі я пачаў рыхтаваць гэтае выданне, у меня, канешне, тыя волосы, якія засталіся на галаве, яны пачалі расці ўнутр, таму што, ну, ведаеце, чалавек, які зневажаў усё беларускае, які адмаўляў беларусам у самым існаванні такой нацыі, які казаў, што не можа быць ніякай Беларусі, ніякай беларускай аўтаномнай ці там савецкай рэспублікі, які разагнаў першы з'езд. Мы ведаем, што другі з'езд, гэта сход, аб'явіў Беларускую народную рэспубліку в лютым 18, але ж быў першы павінен быў снежня 1917, менавіта Карл Іванович Ландер, на вуліцы якога я пражыў 20 гадоў. Ён разагнаў гэты з'езд, ён, ну, зневажаў усё беларускае, ён пратрымаўся там 3,5 месяцы ў Менску, потым прыйшлі немцы, яго выціснулі з чырвонымі, але ён не супакоіўся, і за гэтым чалавекам, ну, крывавы след. Гэты чалавек, які расстрэльваў пачкамі, які паліў вёскі на Северном Каўказе в России, дзе усталёваў савецкую уладу, які расстраляў там беспрысудна там некалькі тысяч чалавек. То бок гэты чалавек, ну, крымінальнік, забойцы, які зневажаў цалкам всё беларускае. І імя гэтага чалавека носіць вуліца, на якой я вырас. Ну, такіх прыкладаў шмат, калі там разабрацца. Ёсць такі чалавек, напрыклад, Пантелеймон Панамаренко, які рэальна цкаваў беларускіх культурных дзеячоў, пісаў паклёпы пра беларускую мову, типа паклёпы парадку. Я думаю, што для некаторых нашых гледачоў і слухачоў гэта будзе такім нават адкрыццём, што вот не падабалася Пантелеймону Панамаренко, што октябрь, великий октябрь советский, да, по-беларуску называется кастрычнік. І ведаеце, чаму не падабалася? Таму што чуў ён у гэтым слове кастрычнік слова кастрацыя. И казаў, а что это за вот такие вот белорусские национальные элементы ворожие, да, яны наш великий октябрь, да, кастрыруют вот этой вот своей белорусской мовой.
такого парадку чалавек, такого парадку даносы. Я не ведаю нават колькі людзей был села вот праз такія рэчы, было расстраляна ў 30-е там 40-е гады. Але вуліца ў Мінску, калі ласка, Пантелеймон Пономаренко вялікая, дарэчы, вот на захадзе просто, да? На захадзе, паўднёвы захад, вось гэты. Ну вось гэта было вельмі цікава вы распавядаеце, я не ведаў пра гісторыю пра кастрацыю кастрычніка. Кастрацыя, вот это вот вуха чалавека з усходу, вот яна вот так вот працуе. Так. Ну і вось, ну я распавядаў пра гэтую вуліцу, у нас, дзякуй Богу, у нас у Мінску там 1300 вуліцаў і 900 з чымсьці не маюць ніякага дачынення ні да палітыкі, ні да гісторыі, гэта там геадэзічная, это аэрадромныя і ўсе такія, якія не маюць ніякага, ну вось такога ідэалагічнага. А астатнія, атрымліваецца, маюць 370 вуліц маюць назвы, імёны, з іх 120 з чымсьці траціна гэта імёны другой сусветнай вайны, я не кажу герою, таму што зусім не ўсе з іх героі, некаторыя злачынцы. Вось частка. Ну і это яшчэ адзін артыкул адразу як бы. Ну, конечно. Збіраем сёння, збіраем колькасць артыкулаў. Бокер. Так, частка, конечно, весь цэнтр гэта дзеячы, ну, крывавай рэвалюцыі. Я там згадываю відосе аб тым, што калі Лукашенко стаіць пад помнікам Леніну і распавядае, не может быть 80% фальсіфікацыі, гэта выглядае вельмі камічна. Чаму? Таму што Ленін удзельнічаў толькі ў адных выбарах, якія таксама прайграў і атрымаў 23% галасоў у кастрычніку. Куды дзецца? У кастрычніку 1917-го гэта былі выбары ў сабранні учредительнае, і ён потым яго сілавым чынам разагнаў, бо яны не падпарадкоўваліся яму, і таму ён зрабіў ровно тое ж самае, што зрабіў Лукашенко сілавым метадам, как бы забраўшы сябе ўладу. І таму вось так. Так вось частка ў цэнтрах гэта, канешне, дзеячы рэвалюцыі, ну, канешне, не сапраўднай каляровай рэвалюцыі, якая незаконная, якія ніколі. Чырвоная рэвалюцыя. Каляровая, абсолютно. Так. І вельмі шмат расейцаў, кшталту там Пушкіна, Некрасава, Герцена і ўсіх астатніх, ёсць такі малы слой. Богданович, Янка, Купалы, Коласа, Танка і астатніх, і вельмі амаль няма беларусаў, ці маючых дачыненне да Беларусі да 1795 года, да трэцяга падзела Рэчы Паспалітай. У нас вуліцы толькі Ефрасіня Полацкая, Сапега, напэўна, Кірилл і Мефодій не маюць дачынення да Беларусі. Там будзе вось так вось. Кирилл Туровский есть. Кирилл Туровский есть, так, конечно. Тых беларусаў, якіх все ж таки, жыхароў гэтых месцаў, да, якіх все ж таки вывучаюць. Так вось іх вось столькі, ведаеце, на 370 іх вось столькі, таму вельмі такое добрае пытанне, што ж у нас, ну, зусім не было гісторыі да таго, як прыйшлі рускія у Беларусь. Вось таму, ну, выпуск ідзе, добры ідзе, там пад 400 ўжо каментароў, і ёсць сярод іх вельмі змястоўна. Дзякую тым, хто каментуе не просто лысы еврей херню гародзіць, а как бы каментуюць змястоўна. Некая жанчына прапанавала, сказала, слухайце, ну чаму зараз не зрабіць працу, гісторыкам не папрацаваць, не зрабіць нейкія прапановы, якія вуліцы маглі бы быць у Менску сапраўды. Зразумела, што невядома, калі гэта будзе, але сама па сябе праца была бы цікавая. Ну, такое, могу сказать вам так само, Александр, что прапановы, конечно ж, весь час поступаюць. В Мінску там ёсць камісія па найменні вуліц. У гэтай камісіі, я не ведаю, хто цяпер, але пэўны час яна была нават такая, як бы там працавалі нармальныя навукоўцы на грамадскіх пачатках. Да? Вось іх рэальна прыцягнулі там як экспертаў. Вось. І я думаю, што нармальная праца гэтай камісіі скончылася тады, калі, у прынцыпе, пачалася актыўная кампанія за тое, каб у Мінску з'явілася вуліца імя Васіля Быкова. От у 2003 годзе Васіль Быкаў памёр, і далей праз нейкі час пачалі казаць, ну, а як народны пісьменнік, такая глыба, да? Глыба. Давайте назовем вуліцы Быкова у Мінску. Тым больш, што вуліц як бы хапае. З тых часоў ўжо назвалі
кім только не назвалі, карацей. Вот Жаресу Алфёрову вуліцу, да, а вот Быкаву вот, не. І калі гэтая камісія вымушаная была нейкім чынам высмоктваць з пальца і абгрунтоўваць. Чаму не? Чаму вот Угу. вот что-то вот до Быкова вот чарга не доходзіць весь час, да, вот до всяких розных доходзіць, а до Быкова не. Вот тады ўжо адтуль як бы сталі вымывацца нармальныя людзі, і цяпер гэта просто звычайны вот орган, які просто руки падымае вот так вот. Не ведаю, хто ім спіс зацвярджае, да, але сам ён ужо нічога вырашыць не ў стане. Вось. Так, ну я б яшчэ звярнуў увагу, што акрамя, канешне, беларускіх дзеячай, якіх павінна была быць, ну, найбольшая колькасць, мы разумеем, как бы ў Мінску, найбольшая колькасць вуліц павінна былі бы мець назвы беларускіх дзеячаў, ніяк не расейцаў. Ёсць пытанне, чаму ў Беларусі ў Мінску няма дакладна вуліцы Рузвельта, Чэрчыля, ці там Шарля де Голля. Мы ж, падаецца, мы разам перамаглі Гітлера, не? Паважаныя людзі. Паважаныя людзі, ну, такія... Шарлю де Голлю-то пред'явіць, мне здаецца, нават у Лукашэнкі нічога не атрымаецца, як бы, пры ўсім жаданні. Ну, і есть добры прыклад, нягледзячы на ўсе нашы там крытычныя заўвагі. Ёсць А100, якая робіць, будуе кварталамі, і там ёсць вуліца, напрыклад, Леонардо да Вінчы, ці вуліца братоў Райт, якія, ну, зрабілі гэты аэраплан першы. І, ну, крок па кроку робяць людзі добрую працу. Дзякую ім за тое, што яны гэта робяць. Таму вось такі цікавы выпуск на канале выйшаў. Калі вы жадаеце дадаць там 407 каментар, то пераходзьце. Александр чуў, што там ёсць нейкі каментар, які прям змяніў ваше жыццё. Конечно. Сёння вось ужо паўтары гадзіны я хожу і разумею і шукаю сябе. Все наша прелюдыя перад тым, як мы пачнем абмяркоўваць. Вот, пакет санкцый, татальны недавер, які паміж беларусамі, вот, на прыкладах мы абмяркуем. Вось, Александр, мне здаецца, нездарма, як прыклад каментара, які ён не хацеў бы атрымліваць, прывёў каментар лысы Габрэ, нешта там вярзе, і зноў плявузгае і падрывае асновы дзяржаўнасці, да? Вось, але бываюць іншыя каментары. Бываюць іншыя каментары. Ну, ведаеце, зараз будзе сапраўдны гэты камін-аут. Рыхтуйцеся. Не дай Боже. Я не беларус. Ну, это бачна, Александр. Это бачна. Я не поляк. Ну, тут уже складаней. Я не русский. Вот это камин-аут. Я не габрэй. Кто застаецца? Да, финны. Но ведаеце, некая зноў, по-моему, падаецца, это тая же самая каментатарка, можем так казаць, написала аб тым, што, слухайце, вы паглядзіце на сябе і адкажыце мне, калі ласка, а не жылі ваши продкі у аколіцах Налібок? Ну, Налібокская пушча, ведаем, Налібокская пушча, ёсць вёска на Налібоке. І высветлілася, ну, ведаеце, усе мои продкі 200 гадоў таму пражывалі ў малой вёскі в аколіцах этой Налібокскай пушчы, недалёка ад Налібокаў. І так моя вось гэтая твар, які вы кажаце, што не падобны да беларусаў, гэта такі стандартны выяв такіх гэтых самых. Ёсць такія ліпка-татары. Гэта татары, якіх запрасіў воеваць за Літву яшчэ Вітаўт у 14 веке. Яны прыйшлі, яны засталіся на гэтых тэрыторыях, яны заўсёды воевалі за краіну. І вось менавіта малая частка іх засталося зараз у ўсходняй Европе цалкам 15 000 чалавек. Ну, падлічаных. Зразумела, што меня туды не улічвалі, таму што я не ведаў яшчэ 2 гадзіны таму, што я з'яўляюся нашчадкам гэтых ганаровых ваяроў. Так вось, ну вось такая частка нацыі, якая адразу была размаўляла на татарскам, потым страціла язык, стала размаўляць па-беларуску, па-польску ці па-літоўску. Былі некаторы час мусульманамі, потым перасталі быць мусульманамі і так далей. Таму моя вось гэта, як вы кажаце, бачна, хто я такі, вось гэта ліпка татарын, я. Наўмысна для некаторых чальцоў Коордынацыйнай рады. Я ліпка татарын, я не ведаю, які пашпарт мне зараз трэба атрымліваць, бо няма такой краіны,
сумна, няма ў нас такой краіны. Вось, но гэта было вельмі цікава і вельмі дзіўна. Я залез у інтэрнэт, паглядзеў на гісторыю, паглядзеў на людзей, ну так, сапраўды вельмі падобна. Не, ну ёсць Татарстан. Александр. Не той ўжо гэта Татарстан. Татарстан уже не той, да? Татарстан уже не... Ну, ведаеце, калі падымецца вызваленчы нейкі рух у Татарстане, напэўна, у гэтым ёсць некаторы сэнс. Можа быць. Карацей, у будучыню заглядаць цяжка, зато мы дакладна ведаем, што Еўрасаюз прыняў не прыняў, сябры, яшчэ все ж таки такое удакладней зацвердзіў, узгадніў 18-й пакет санкцый, чыста тэхнічна мусіць сабрацца міністр замежных спраў краіны Еўрасаюза і прыняць яго, ну але в прынцыпе это звычайная працэдура, можна як факт казаць, што все ж таки гэты праект, які забараняе паўночныя потокі, усталёўвае чарговую столь коштаў на расійскую нафту, ён прынят. Ну, нас, натуральна, цікавіць Беларусь. І з Беларусю пакуль яшчэ няма тэкста, все роўна крыху незразумела. Як бы все банкі будуць абкладзеныя санкцыямі, ці толькі тыя банкі, якія ўжо і так абкладзеныя санкцыямі, гэта там, здаецца, 5 банкаў, іх становішча будзе пагоршана. У першым выпадку, канешне, гэта будуць санкцыі рэальна супраць беларусаў. Як тлумачыў тут у нас у студыі эканаміст Леў Львоўскі, вялікія кампаніі ўжо все даўным-даўно навучыліся пераводзіць грошы туды-сюды, за это праз там ту краіну, праз гэтую краіну і гэтак далей. А вось беларусы, якія не змогуць умоўна прадаў кватэру і пераслаць гэтыя грошы там і гэтак далей, карацей, гэта будзе дрэнны варыянт санкцый. Ну, калі гэта будзе проста пагаршэнне становішча тых 5 банкаў, якія так абкладзеныя, і магчыма, вось цяпер пішуць беларускіх дачок расійскіх банкаў, то бок гэта значыць яшчэ дадасца Альфа-банк, ну, Сбербанк, этот самы гэты былы беларускі, былы БПС-банк, да, там. Так. Таксама ўжо вядома, што забаронена будзе еўрапейскім краінам набываць нафтапрадукты, вырабленыя з расійскай нафты, і гэта, безумоўна, ударыла па беларускіх нафтаперапрацоўчых заводах. Калі б яны працягвалі яшчэ што-небудзь прадаваць у Еўропу. Нагадаю, што еўрапейскі рынок заўжды быў прэміяльным, там заўжды атрымлівалі нашмат больш прыбытку, чым, ну, дакладней, маржа, да, яна была. Там в абсалютных велічынах можа быць і менш, але можна ўпэўнена казаць, што мы зараблялі грошы там. Да, чым калі мы на ўсход гонім гэтыя нафтапрадукты, да. Магчыма, нейкі гандаль яшчэ застаўся, ну, магчыма, тэарэтычна. І вось гэты гандаль абрубяць. І яшчэ вось таксама чытаю так інсайда, крыніцы, да, што забароняць яшчэ узмоцніць кантроль за імпартам прадукцыі двайнога прызначэння, імпартам, экспартам, і ўжо, напрыклад, тады немагчыма будзе прадаваць у Еўропу металапракат, там БМЗ, калі ён яшчэ нешта прадае ў Еўрасаюз, ён не зможа прадаваць там нейкі пластык, карацей, вот такія вот рэчы. То бок гэта, ў прынцыпе, вось такія кропкава. Ну і 4 прадпрыемства апынуцца пад санкцыямі, якія супрацоўнічаюць з расійскім ВПК, это як бы яшчэ больш зразумела. Ну вось такі, Александр, пакет. Я вам прапаную паразважаць крыху на іншую тэму. Мяне ў гэтым ва ўсім крыху каробіць лічба 18. Ну, от разумееце, 18-й пакет санкцый. То бок, а яшчэ года 2 назад, можа, быў 6-й, там, 7-й, 8-й, цяпер 18-й. Праз 2 гады дажывём до 27-го, да? А што адбываецца ўвогуле? А нельзя, што ли, было один пакет санкцый, але такі, які... Ну так, слухайте. Ну, вот спыніць хоць кого-небудзь. Слухайте, мы тут з Егоровым намагаемся напісаць артыкул. Ёсць вялікае жаданне зрабіць гэта до 8 жніўня.
наконт параз і перамог 2020 года. Каб напярэдадні выйшоў, там што дзень-то выбараў быў 9 жніўня. Ну так. Таму што трэба падвесці некую такую, ведаеце, вынік, рыску, і каб ужо себе адказаць на пытанне, што атрымалася, што не атрымалася, і рухацца далей. Бо ёсць дагэтуль, вось я ездзіў на Атутаку, выступаў, дзякую Богу, ўсё атрымалася, і дагэтуль ёсць такое, ведаць, адчуванне нескончанай размовы аб 2020 годзе, так? І вось калі б усе гэта 18 пакетаў санкцый да адным махам, да прыкладна так 20 жніўня 2020 года, магчыма, мы жылі бы ў іншай краіне зараз. Таму што гэта былі бы сапраўдны моцны удар пад дых Лукашэнкі. Калі б гэта было магчыма. Гэта было б магчыма, калі б да гэтага рыхтаваліся ўсе. Калі б мы ведалі, што адбываецца, ведалі, што будзе далей, ведалі дэмакратычныя сілы, калі б гэта не быў такі сапраўдны, такі натуральны рух беларусаў супраць гвалту, а калі б гэта было тое, аб чым распавядаюць у беларускай прапагандзе, што гэта ўсё захад напланаваў, гэта ўсё па метадычках, не ведаю каго яшчэ, Далласа яшчэ нейкага, ці Сораса, ці кагосьці іншага. То бок, калі б гэта былі такія планавыя дзеянні, то, напэўна, гэта было б магчыма. Але гэта не былі планавыя дзеянні, таму мы сутыкнуліся з той сітуацыяй, якая была. І таму гэта ўсё так вось крок па кроку адбываецца, і мы разумеем, што і моц, і слабасць еўрапейскага звяза менавіта ў тым, што там 27 краін, якія паміж сабою узгадняюць гэтае ўсё. Што немагчыма прыняць пакет і не ўзгадніць яго з Венгрыі, ці са Славаччынай, ці з Аўстрыі. А я нагадаю, што дагэтуль так от Павел узгадаў, што там ёсць забарона на гэтыя паўночныя патокі, але дагэтуль праз турэцкі паток ідзе газ менавіта да Славаччыны, да Венгрыі, да Аўстрыі. Яны купляюць газ у Расіі, тым самым падтрымліваючы вайну. Але яны сапраўды не маюць іншай магчымасці. Яны ў найгоршым стане, калі ўсе астатнія краіны неяк зрабілі высновы, і Польша цалкам зараз жыве без расійскага газа і добра жыве, шмат чаго яна зрабіла, уклала мільярды долараў, то гэтай краіны не ўклалі. Так вось, трэба ўзгадваць, трэба паміж усімі гэтымі краінамі дамаўляцца. Ну і, канешне, ёсць такія рэчы, калі ты ўводзіш адзін пакет і назіраеш за тым, як яго абыходзіць, і ўводзіш дадатковыя абмежаванні і так далей. І зараз гэта ўсё ператварылася ў такую бюрократычную працу. Ведаеце, гэтаму, калі там першы пакет, трэці ці пяты, магчыма было распавесці гледачам, сказаць, вось, глядзіце, як моцна б'е гэта па Лукашэнкі, то зараз, ну, калі гэта 17-й удар пад дых, а ён усё стаіць, ну, каму ж ты распавядзеш аб гэтым. Таму я да гэтага зараз стаўлюся як да той працы, якая павінна рабіцца, таму што гвалт у дачыненні беларусаў, саўдзел вайне, атакі мігрантаў на граніцу, яны падоўжваюцца, яны не спыняюцца. Таму гэта праца, якая павінна рабіцца, з яе ўжо нельга зрабіць нейкі інфаповад, канешне. А вось тое, што вы закранулі наконт таго, што беларусы падпадаюць пад некаторыя санкцыі, менавіта самыя беларусы з гэтымі банкамі, гэта, канешне, цікава. Мы рэагавалі, мы як фракцыя Егорова Прокоп'ева рэагавалі на гэту сітуацыю і накіравалі нейкі такі абгрунтаваны свой погляд на тое, што трэба рабіць, што не трэба рабіць. Што не трэба забараняць цалкам, што не трэба, што будуць нейкія вынікі недобрыя для самых беларусаў. Ну, як заўжды, ведаеце, не трэба надзяваць шокі і казаць, што гэта дэмакратычныя сілы вырашаюць, якія будуць санкцыі. Не вырашаюць. Але могуць выказваць сваё экспертнае некі погляд, і, магчыма, яго хтосьці слухае. Магчыма і не. Так вось, ўсё так, ну нічога незвычайнага, ўсё крок па кроку. Я б сказаў, што зараз небяспека значна больш ідзе не з боку захаду і санкцыяў. Зараз у нас вельмі цікавае становішча ў Расіі з эканомікай. Ну, ведаеце, за паўгода там рост эканомікі застаўся там трохі болей за 1%. Это той рост, які быў яшчэ мінулым годзе, таму што мы ведаем, што мы лічым гадамі, а не там месяцамі. І справаздачылася, калі мы скончылі санкцыямі, то справаздачылася
азначыўся Белстат пра беларускую эканомікі, і ў ёй, ведаеце, мы назіраем такія паказнікі, якія кажуць пра захворванне. І захворванне выглядае такім чынам. У нас рост заробкаў, рост доходаў насельніцтва болей за 10% у разліку на паўгода. То бок, здавалася б, трэба радавацца. Ну, конечно, Як бы конечно. людзі нарэшце ў Беларусі, ну, прынамсі, некаторыя, потому што я так разумею, што рост заробкаў у нас, як звычайна, такі выбарчны, да? То бок тыя, хто умоўна уладкаваліся на заводы, якія дапамагаюць Расіі, у іх яшчэ пакуль хорошыя заробкі. У настаўнікаў все змянілася не вельмі, да? Растуць, але звычайнымі тэмпамі, скажем. Да. Глядзіце, калі я вам скажу лічбу, што вось гэта 10-60%, гэта ўжо пасля інфляцыі. То бок з улікам, без уліка інфляцыі рост заробкаў амаль там на 19-18%. Пры гэтым у нас рост эканомікі, ну, тоже таксама з улікам інфляцыі, толькі 2%. Ну вось што будзе, калі ты вырабляеш столькі ж прадукцыі на 20% болей, а заробак падымаеш на 10%. Гэта азначае, што ў цябе ці будуць падаць прыбыткі, ці ты будзеш работаць страту, ці ты будзеш падымаць кошты. Каб, ну, то бок гэта ці інфляцыя, ці страта для прадпрыемства, ці бюджэт, давай ты будзеш кампенсаваць якія-то праблемы. Ніяк па-іншаму ніяк не працуюць. І калі мы паглядзім ва ўсе планы ўрада, то там заўжды напісана ВУП 4,1%, як было на гэты год, рост доходаў насельніцтва там 4 ці 3,9. Заўжды мы ставім рост ВУП вышэй, чым... Так, бо гэта... Ну, не 2 і 10, а 4,1 і 4,3. Так. Вось, таму гэта найбольшы паказнік такія захворвання. Калі мы глядзім у асобныя сектары, то ведаеце, што мы назіраем? Назіраем, што расце на 10% расце раздробны гандаль. Ну, зразумела, калі ў людзей больш грошай, они прыходзяць как бы у раздробныя сеткі. Расце нерухомасць. Чаму зараз попыт такі ж, як быў, і яшчэ ўзмацняецца, таму што людзей шмат лішніх грошай. Не расце прамысловасць, там астаўся рост на 0,1%. Падае сельская гаспадарка мінус 2,6%. То бок растуць толькі тыя сектары, якія прывязаныя да наяўных грошай на руках у грамадзянах. Гэта другі такі сімптом захворвання. Гэта захворванне падоўжваецца. І яшчэ трэба, канешне, адказаць сябе на такое пытанне, што наш сённяшні паказнік інфляцыі, які там 7,5% цалкам па спажывецкім цэнам і па прадуктах амаль 10%, ён таксама недакладны. Таму што ў нас, мы ведаем, што ў нас толькі асобнае кола гэтых прадуктаў улічваецца ў інфляцыі, а не так, як у звычайных краінах. Так? І, напрыклад, рост коштаў на бульбу не трапіў у разлік інфляцыі. Трапілі толькі кошты 1,5 рубля, а ніяк не 3 рублі, ці там 2,5, ці 3,5, як мы абмяркоўвалі. Таму гэта захворванне падоўжваецца. У нас ідзе ахалоджванне эканомікі, але не вельмі такімі тэмпамі, якія маглі бы сказаць, што ўсё у нас добра. Прагноз на другое паўгоддзе, ён цалкам станоўчы, таму што ўсё павінна спыніцца. Павінна ці спыніцца рост заробкаў, ці вырасці інфляцыя шмат больш, чым яна маецца зараз. Але мы назіраем гэта ж самы момант Лукашэнкі, які кажа о тым, што, слухайце, я там нешта даў свабоду ўраду, і ён там нешта натварыў, давайте разбірацца, што ён натварыў. І вось гэта найбольш пужае. Таму што у нас ёсць Лукашенко, які пачаў разбірацца, што ён там натварыў. І ёсць Галоўчынка. Ёсць Галоўчынка у нас банку, які замест калаўра гатовы кожны раз сказаць, што патрабуеце. Трэба яшчэ 1 трыльён рублёў? Да, канешне. Таму вось падаецца ўсё больш-менш добра, калі прыпыніць рост заробкаў, як его прыпыніш, калі не хапае працоўных рук. Падаецца ўсё больш-менш так хістаецца, але так яшчэ не рак, не гэта самае. Але што будзе рабіць Лукашенко з гэтым урадам, які нешта натварыў? Вось за гэтым трэба вельмі сачыць. Ну і, канешне, апошняе, што скажу, што, канешне, паказнікі зараз зусім не падобныя да тых планаў, якія былі напісаны. У нас был напісаны рост ВУП 4,1%, зараз 2,1%. У нас была напісана інфляцыя 6%, зараз 7,5%. У нас был напісаны рост экспорта. Экспорт у нас
падае і расце вось гэтая дзірка знешнетарговага гандлю. У нас ні адзін паказнік, акрамя роста даходаў насельніцтва, не выконваецца. Таму вось так, тэмпература, кашель, але з почкамі ўсё добра. Яшчэ, мне здаецца, так сімптаматычна, што танны долар. Ось, гэта ну, реально долар танны. І вось гэтыя все звышдаходы, ну, у пэўны момант людзі спыняць набываць пылесосы, ледоўні там і так далей і пачнуць набываць долары. Але я нагадаю, што і пылесосы і ледоўні ў прынцыпе таксама ціснуць на знешні гандлёвы баланс, калі гэта не пылесос цыклон і не ледоўні Атлант, да, вырабленыя вот, значит, але гэта таксама цісне, таксама цісне, таму што айчынныя камплектуючыя не 100% ад айчыннай ледоўні Атлант, а можа нават і вообще не 100%, скажем так. Ну, яшчэ адзін з майго боку такі прыклад пра ўзаемасувязь расійскай і беларускай эканомікі. Вельмі цікавая там сітуацыя, напрыклад, адбываецца з грузавікамі МАЗ. Ой-ой. Значит, грузовики МАЗ просели продажи ў Россию адсоткаў на 55, карацей. Я не памятаю. 44% сталося. Ну, так. Типа, вот, калі параўноўваць там першае паўгоддзе гэтага і першае паўгоддзе мінулага года, МАЗ прадаў на расійскі рынок на 55% грузавікоў менш. Але расійскі рынок грузавікоў за гэты час прасеў на 59%. То бок, таму доля МАЗа нават вырасла на расійскім рынку, як бы, да? Но, але глядзіце, што адбываецца з расійскім рынкам. Все, няма грузавікоў, як бы, да? Не развіваецца. Не то, што не развіваецца, а вот так, тое самае з аўтобусамі, да? То бок, мне здаецца, што это чёткі знак таго, што грошы на інфраструктуру сканчаюцца, грошы на развіццё, на аўтобусы, я не ведаю, на школы, на больницы там, это все можете забыцца, як бы, да? І все грошы цяпер, вот все, што былі, все, што ёсць, яны все вкидываются вот туды вот в топку войны. Траціна, ведаеце, з бюджэта расійскага траціна ідзе на вайну, а ўсё астатняе, як вы слушна заўважылі, ідзе на, ну не тое, каб на вайну, а на затыканне такіх сённяшніх дырак. І калі падае продаж не МАЗаў, а цяжкавікоў цалкам у Расіі, гэта кажа не аб тым, што людзі не жадаюць пакупаць цяжкавікі, што толькі ў гэтым сектары беда. Гэта азначае, што агулам прадпрыемства, а звычайныя людзі не купляюць, ім не патрэбна за грузавікі МАЗ. Прадпрыемства прыпынілі укладанне ў развіццё. Яны купляюць не толькі грузавікі, яны не купляюць абсталявання, яны не будуюць новыя цэха, яны не запускаюць новыя прадпрыемства, калі гэта не ў галіне ваеннай. І гэта такі, не ведаю сказаць па-беларускам, гэта самы прадвеснік буры. Гэта азначае, што калі прыпынілася укладанне ў развіццё, то праз некаторы час будзе ад гэтага эфект. Ну вот, все ж таки мы вырулили на то, что хотя пакет санкций 18-й, и можно было, видать, и третьим все вырашыць, дойдзе і до 27-го. Але, ну, неяк гэта, конечно, павольна працуе. Яшчэ я памятаю реально наш першы з Александром стрым у гэтай варшаўскай студыі, калі Александр сказал мудрую думку про тое, што эканоміка ніколі не спыняецца в ноль. Сябры, да, заўжды будуць нейкія лічбы, будзе нейкая вытворчасць, будзе развіццё, гародніна будзе расці, у гародах Атлант будзе вырабляць лядоўні, джылі будуць збірацца на заводзе ў Барысаве з кітайскіх машынакамплектаў, нейкі нават можа электрамабіль там з'явіцца, дарэчы, нарэшце. Але все, дарэчы, Акадэмія навук кінула гуляцца ў электрамабіль, вырашылі все ж такі кітайскі збіраць. Як чалавек несел? Скончылася легенда, як бы. Вы мне адкажыце, ну як Гусакоў за гэта не сеў? Як ён пашоў на пенсію? Ён старенькі, можа уже такого старенького. Ну можа. Як бы. Ну толькі так, ну 10 гадоў, как бы, як, ведаеце, грошы дзяржаўныя, паласкаць мозг Лукашэнку аб том, што вось заўтра, вось праз 4 месяцы, вось прыязджайце на наступным тыдні, і потым раз, забыліся і збіраем кітайскі аўтамабіль. Хаця, канешне, калі паглядзець на палітвязняў, то сажаюць вельмі старэнькіх, таму я на месцы Гусакова бы не расслаблялся. Не вельмі супакоіўся б. Вось, яшчэ за электрамабіль, магчыма, прыйдзецца адказаць. Да.
Ну і слухайце, у прынцыпе мы уже 34 хвіліны і больш-менш мне здаецца мы тэмы абмеркавалі акрамя адной. Вот я хацеў, Александр, яшчэ пагаварыць пра крызіс даверу. Гэта, конечно, размова натхнёная апошнімі перадапошнімі такімі падзеямі, типа схода неабыякавых, типа вось таго, што адбываецца вакол Ціханаўскага. Але я хацеў бы спусціцца на крыху больш такі земны, меншы ўзровень. Што адбываецца з даверам у беларусаў? Была такая гісторыя, хлопец распісаў сваё затрыманне на мяжы. Значыць, проста нейкі хлопец ехаў праз мяжу, і надо же такому здарыцца, потрапіў пад праверку, следчы ўзяў, там, не следчы, памежнік, там нейкі дзежурны міліцыянт, кадабіст, я не знаю, хто там сидзіць, я праз мяжу даволі даўно не ездзіў. Яшчэ там, дарэчы, не сидзела ніякіх кадабістаў, ну, прынамсі, не актыўнічалі. Вось, і праз 2 хвіліны знайшоў лайк пад постам Ціханаўскай за 2020 год. І хлопец, ён такі піша: в той момент я быў абсалютна спакойны, таму што канал Ціханаўскай і мой лайк это в 2020 годзе, а экстрэмісцкім там матэрыяламі, фарміраваннем ён быў прызнаны у 2023. Я думаю, людзі, адкуль у вас раптам взяўся вера ў законнасць Беларусі? Давер такі да беларускага заканадаўства і да сілавікоў, што яны вот, ну, натуральна, значит, ізалятар там, все вось гэтыя прыгоды. Далей там высветлілася, што і лайк пастаўлены з нейкага старого тэлефона, і у пастанове, я так разумеў, суда было напісана, што лайк быў пастаўлены ў дзень, калі ён перасекаў мяжу, якое супадзенне цікавае, да? Вось я-то думаю, як ты можаш за 2 хвіліны знайсці ў тэлефоне чалавека лайк пад постам в інстаграм-аккаунце Ціханаўскай? Есть больш простыя спосабы. Можна этот лайк просто поставіць, взять, да? Вот, вось. Але ну вот гэта давер, а мы набліжаемся, як вы ўжо сказалі, до 9 жніўня і до 5годдзя пратэстаў. Вось одна недзеля, другая недзеля, 3, 16 жніўня, 23, 30, да? 6 верасня маршы. І я бачу уже, як пачатах распаўзаецца думка пра тое, што тэрмін даўніны па 342 артыкуле 5 гадоў. Вы аб гэтым? Я думаю, што, ну, з аднаго боку, да, і я думаю, што вот давер, да, які прадэманстраваў вось гэты малады чалавек, а што? Ну, это ж не падпадае. Як бы вот мой выпадок, нават вот ты знайшоў этот лайк, да нет, меня нельзя за это сажаць, як бы, да? А давер гэты, ён можа спарадзіць, я думаю, нават хвалю. Уже людзі, яны забыліся, як там, да? Вот, стаміліся, забыліся, хочется на радзіму. І тут вот гэта думка про тое, што, так все, калі ты хадзіў на марш 16 жніўня 2020, то быццам бы 16 жніўня, 17 жніўня 2025 все сгорает. Як бы твоя справа ператвараецца ў гарбуз, і ты можаш са спакойнай душой як бы паехаць у Беларусь. Не, я хочу сказаць, не, тут, можа быць, мы можам папярэдзіць. Ну, я павінен папярэдзіць вот наших гледачэй, калі у вас ёсць такія аптымістычныя сябры, то даже калі б працавала заканадаўства, як яно працуе? Яно працуе так, што калі цябе знайшлі на нейкім фота, але цябе няма ў краіне, гэта ўжо не азначае, што ў цябе ідзе гэта срок даўніны. То бок, калі завялі крымінальную справу і высветлілі, што ты знаходзішся за межамі, то справу ставіць на паузу, пакуль ты за межамі, але срок даўніны не ідзе. То бок ты не можаш, калі тебе завялі на тебе крымінальную справу, адсидзецца 5 гадоў, сказаць: здрасце, вось я. Не, калі справа ўжо была, то срок даўніны скончыўся. Гэта калі тебе не знайшлі, не то, што не знайшлі, а калі не была заведзена гэтая справа за гэтыя 5 гадоў, калі не было ніякіх матэрыялаў, то тэарэтычна па заканадаўству ты мог бы спадзявацца на гэта, але не ў Беларусі. Таму што, канешне, гэта правіла
ввогуле заканадаўства, ведаеце, ввогуле Беларусі да зменаў последніх некалькіх гадоў быў нармальны крымінальны кодекс. Вось калі мне там задавалі, калі мяне судзілі, калі я сидзеў, калі мне задавалі нейкія пытанні, што трэба змяніць, там нічога не трэба было змяняць. Там трэба было выконваць гэты крымінальны кодекс, крымінальна-працэсуальны кодекс, выканаўчы кодекс і так далей. Калі б следчыя і наши все астатнія сілавікі выконвалі гэты крымінальны кодекс і суды, калі б у нас был канкурэнцыйны суд, калі б у нас не было суддзяў залежных ад дзяржавы цалкам, калі б яны былі незалежныя ад дзяржавы, маглі бы спадзявацца на тое, што по гэтаму крымінальнаму кодексу яшчэ до 2020 года у Беларусі была б нармальная з правамі, ну, тым ліку правамі чалавека цалкам, но і з правамі асобы перад гэтай судовай сістэмай. Але яна ж у нас працуе по загаду і по заказу. Яна не працуе по заканадаўству, не працуе по гэтаму кодексу, таму можна цалкам, ведаеце, вось на гэтай межы взять гэты крымінальны кодекс, повесіць у туалеце, дзе шмат хто ходзіць, і по аднаму вырываць гэтай старонкі, чытаць, што было напісана, вельмі цікава напісана, але не мае дачынення да жыцця. Вось, таму гэта працуе вось так, і, канешне, не надзейцеся, ну, не спадзявайцеся, калі спыніцца цалкам рэпрэсіі супраць беларусаў, вы аб гэтым даведаецеся, і толькі тады будзе нейкі бяспечны час, каб вам з гэтымі малымі парушэннямі, за якія, магчыма, адміністрацыйная адказнасці і нешта іншае, можна было ехаць да Беларусі. Ніякіх срокаў даўніны, канешне, быць, ну, не можа. Не будьце в ілюзіі. Все так, нават калі нейкі срок даўніны, тэрмін даўніны спрацуе, вы ж разумееце, што памежнік, дзежурны міліцыянт, кадабіст на мяжы возьме ваш телефон на праверку, знойдзе там лайк, ну і для пачатку вы паедзеце ў ізалятар у Брэсце, хутчэй за ўсё, на гэты момант. Да, там, кажуць, ёсць некалькі камер для вось такіх вось людзей, якіх даставляюць з мяжы, для хлопцаў асобна, для дзяўчат асобна. Адносяцца да іх, ставяцца як да палітычных, натуральна, то бок все вось гэтыя катаванні, адсутнасць бялізны, матрасаў, неабходнасць уночы раз на 2 гадзіны вставаць і называць сваё імя, прозвішча і артыкул, там і гэтак далей, да? Вось, ну а далей ужо, каб беларуская дзяржава са сталіністамі на чале не знайшла, за што вас пасадзіць, гэта знакамітая «Был бы человек, а статья найдется», як бы гэта чыста справа тэхнікі. І на што, прабачце, Александр, уже даб'ю эту тэму са свайго боку, да? Мы ж бачым яшчэ публічныя выступы, то бок яны нават не хаваюць, што не трэба давяраць вось гэтаму спыненню тэрміна даўніны. Кіраўнік Лідскага раёна там на днямі на нейкай цырымоніі з міліцыянтамі наўпрост заклікаў іх не спыняць рэпрэсіі. Типа трэба, ну, всех яшчэ там дабіць. Яны ж у 2020 годзе выходзілі, хацелі дэстабілізаваць мірнае неба у нас, значыць, адняць. Не, давайте далей. А Заронак напісаў калонку «Мінскую праўду», там натуральна феерія, вельмі, значыцца, як это сказать, як звычайна, ведаеце, у Орвела двуххвілінка ненавісці была такая, да, калі у людзях просто выпрацоўвалі гэтую ненавісць за 2 хвіліны. Вот это яно, крыцей, я правозглашаю маніфест непращення, піша Азаронак. Хрысціянін. Як бы, калі б там збіраліся нейкія тэрміны даўніны, звяртаць увагу на іх, да, то что-то это не маніфест, не прощение зусім. Вось, да, христианин Азаронак пишет, что иногда прощать это зло. Конечно. Вот. Я хотел подкрэсліць з асабістага досведа для наших гледачэй, магчыма, гэта будзе карысна. Ведаеце, калі я сидзеў, я намагаюся не ўзгадваць і не быць чалавекам, у якога, ведаеце, асноўнае гэта калі ён сидзеў. Я намагаюся ўсё ж таки глядзець у будучыню, а не ў мінулае. Але калі я сидзеў, да мяне, когда разумнага чалавека, які прачытаў шмат гэтых всякіх заканадаўчых актаў падчас свайго
свае справы, таму што я абараняў сябе, намагаў усе 5 гадоў абараняў сябе. За гэта мяне, канешне, вельмі не любіў суд Фрунзенскага района. Вось, так я паглядзеў шмат спраў. Ну, болей за 10-100%, магчыма, 20 спраў. Я пачытаў справы людзей, і для мяне не было ніводнай справы чыстай. Ці не было ўвогуле злачынства. Ну, ведаеце, калі там участковы, гэты местны следчы прыдумвае чалавеку крадзеж матацыкла, які там 15 гадоў стаяў з забытым сараі. І прыходзіць уласнік гэтага матацыкла і кажа: што вы робіце, людзі? Мне давно был не патрэбны гэты матацыкл. Але не, ўсё роўна крадзеж, і 1 год за кратамі чалавеку далі. Ці не было злачынства? Ці злачынства было, але іншы артыкул? Было наўмыснае забойства, а чалавек яшчэ хадзіў здаровы 3 дні пасля таго, як быццам забілі. Ну, то бок ён памёр пасля траўм, канешне, праз 3 дні, але гэта іншы артыкул, і гэта наўпрост напісана, што па-іншаму судзіцца. Але каму гэта патрэбна? Ці следчы падрабляў нейкія сведкі, падрабляў подпісы, ці Муж, вы скажете, Александр. Не может такого Не быть может такого у быть. нас. Вы что? Да никогда. Что за фамилия? Расскажите мне, да? Не, гэта массовая з'ява. Калі трэба нешта падправіць, то, конечно, падправіць. І вось, калі я глядзеў на ўсе гэтыя справы, я разумеў, што ўсе, хто сядзяць там за кратамі, амаль усе, частка з іх зрабілі злачынства, так, але яны сядзяць па незаконных прысудах. Частка сядзіць занадта высокія срокі, таму што гэта не іх срокі. А частка таму што следчага трэба было пасадзіць за падробку дакументаў у справе. І вось калі ты не знаходзішся ўнутры, і я калі не знаходзіўся ўнутры, я, канешне, мысліў пра нашу гэтую сістэму аб тым, што так, ёсць палітычны пераслед. Ёсць там, калі зачыняюць вочы на забойства там Ганчара, Захаренка ці іншых. Я разумеў, што гэта адбываецца, але ўсё ж мне падавалася, што 80% спраў, яны ўсё ж такі нармальныя, законныя. І всіх, хто трапляў ко мне ў камеру СІЗА КДБ, потым Валадарку, таксама глядзелі на тое, што адбываецца, і такі: а за гэта можна пасадзіць таксама? І сядзяць. Таму у нас цалкам гэтая сістэма, якая не ўлічваюць закон, якая не збіраецца працаваць па законе. І ніякі закон, ніякія радкі ў крымінальных кодэксах вас не абараняць. Адвакат – гэта толькі такі вельмі дарагі пачтальён, які прынясе вестачку ад блізкіх, калі яго пусцяць у СІЗА. Не болей за тое. Вас ніхто не абароніць перед гэтай крымінальнай сістэмай Беларусі. Гэта тое, што я хацеў патлумачыць гледачам. Напэўна, вы гэта і без мяне ведаеце, але гэта мой асабісты досвед. Ну, вось, сябры. Але калі вы казалі пра крызіс даверу, мне падавалася, што мы будзем размаўляць болей пра сход неабыякавых, пра тое, што адбываецца з Ціхановскім, і ўвогуле пра тое, як мы прыходзім да вось гэтага юбілея на 5 гадоў. Магчыма, мы пагаворым аб гэтым наступным разам. Чым наступнее наш раз, тым бліжэй мы да 9 уласна жніўня. Таму я думаю, што вось гэтыя тэмы 5 гадоў, давер, недавер, я просто так сёння адштурхнуўся ад вось гэтых даверлівых і недаверлівых беларусаў, вось для того, каб пагаварыць пра тэрміны даўніны. Але я думаю, што так, Александр, абмяркуем, бо гэта мае сэнс абмяркоўваць. Ну так, кропачка ў гэтым месцы, Косачка. Ці косачка ў гэтым месцы для мяне, ведаеце, у чым? У тым, што ёсць розныя палітыкі там. Латушка, Ціхановскі, Лукашенко, Путін, Трамп. І я прапаную ставіцца да іх усіх як да нашых падначаленых. Ніяк да, ведаеце, такіх вядоўцаў, якія з гэтым полымем сэрца ведуць наперад народ. І вы на іх спадзяваецеся. Ці спадзяваецеся зараз, разлічваецца нешта. Не, гэтыя людзі, якія ад нас робяць нейкую справу, якую мы ім давяраем. Яны ці робяць ее добра, ці робяць ее дрэнна, але мы ім начальнікі. У тым ліку і Ціхановскай, у тым ліку і Латушка, не наадварот. І аб гэтым пагаворым у наступным відэо. Дзякуй вялікі, Александр. Александр Кныровіч, блогер і палітык, быў у жывым эфіры Еўрарадыё. Сябры, пачуемся і пабачымся праз тыдзень. Да пабачэння. Пакуль.